моменту. Танцы на вадзе, скачкі праз вогнішча і містычныя рытуалы. У Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры прадставілі спектакль «Купалле». Увазе сталічнай публікі даўніна і сучаснасць у балеце з нацыянальным характарам. Пастаноўка звяртаецца да старажытных каранёў святочнай летняй ночы. Хореограф-пастаноўшчык загадкавай прэм'еры Сергей Мікель. Галоўны балетмайстар класічнага балета імкнуўся адлюстраваць на сцэне сувязь прыроды і чалавека. Кожная карціна ўвасабляе пэўную стыхію. Першая, напрыклад, прысвечана вадзе. У гэтай частцы героі прыходзяць на галоўнае месца падзей усяго спектакля – бераг ракі. Тут збіраюцца не толькі людзі, але і міфічныя істоты. Іх з'яўленне пазначае пачатак купалля. Я не ставил задачей поставить, чтобы это было опора на народный танец. Всем известные лявонихи, к примеру, да, польки. Остановились на том, что это будет современный балет, что мы будем использовать классическую основу, но современной хореографии в этом тоже много. Рэпертуарная навінка сабрала на падмостках самых розных фальклорных герояў. Так сілы прыроды ўвасобіліся ў духах вады, агню і зямлі. Яны былі створаны з мноства іншых персанажаў славянскіх легенд. Тагасветнасць іх вобразаў дапаўняецца незвычайнымі рухамі і высокім ростам. Усё гэта дасягаецца пры дапамозе адмысловага абутку на платформе. Такім чынам, творчая каманда хацела прадэманстраваць веліч стыхій над звычайнымі людзьмі. На сцэне з'яўляецца і ўвасабленне папараць-кветкі. Моя роль в этом спектакле – это девка-купала, которую приносят в жертву ради высшей цели. Ради того, чтобы у ее общины был урожайный год, и боги были милостливы к ним. Пастаноўка стала першым нацыянальным балетам у музычным тэатры. Да унікальнай прэм'еры была напісана і незвычайная кампазіцыя, што спалучыла архаічнае гучанне з танцавальным рытмам. Мелодыя пісалася пад гатовае лібрэта. Менавіта ад яго і адштурхоўвалася аўтар музыкі Елізавета Лобан. Яна імкнулася стварыць адначасова музыку старажытную і сучасную. Такі эксперымент стаў своеасаблівым творчым іспытам для аркестра. Яго удзельнікам патрэбна было перадаць гук рагоў і дудак сімфанічнымі інструментамі. Попыталась с ним работать немножечко именно не оркестрово, то есть извлекать какие-то флажолетные звучания, какие-то открытые звуки. И попыталась еще добавить такую вещь, как плейбэк. То есть в театре, в принципе, в музкомедии с этим работают довольно часто. И поэтому мне сказали, что такая опция есть, поэтому я записывала где-то свой собственный вокал, который будет работать как подложка в каких-то моментах, где-то будет выходить в лидирующие именно партии. Арыгінальна творчая каманда падышла і да сцэнаграфіі. Уся прастора і дэкарацыі больш умоўныя, каб гледачы змаглі самі скласці карціну. Так адзін з цэнтральных вобразаў пастаноўкі рака адлюстравана пры дапамозе вертыкальных палос тканіны. З ёй артысты актыўна ўзаемадзейнічаюць пры абрадзе ачышчэння вадой. Сімвалічнасць рытуалу падкрэсліваецца зменай касцюмаў герояў. Белыя кашулі змяняюцца на амаль першабытнае адзенне. Не менш маштабным атрымаўся і купальскі касцёр. У нас огромная 5-метровая декорация, и основной элемент – это свет, который будет поддерживать. Основная задача не в том, чтобы просто играть светом, а в том, чтобы создать именно атмосферу. То есть вот мы на черном кабинете работаем, и опять же ночь, и именно светом мы создаем атмосферу и костра, и рассвета. Падзеі на сцэне сумяшчаюць трагічны сюжэт і аўтэнтычнае фальклорнае свята. Такім чынам, хореограф-пастаноўшчык даў другое дыханне нацыянальнай тэме і сувязі з каранямі народа. На сцэне нават з'яўляюцца міфалагічныя продкі славян – неўры. Лічылася, што гэта былі людзі, здольныя ператварацца ў ваўкоў.